Небам, над нашым Глускам. Зоркі нібы размаўляюць. Самая чароўная ноч у годзе. Чароўная, чароўная, а працу ніхто не адмяняў. Каб ноч была чароўная, трэба спачатку парадак навесці, травы раскласці, девочек сабраць, а то разбегліся па Глуску, шукай цяпер іх дзе хочаш. Ой, Ганка, табе б толькі працу працаваць. Зірні на Алеську, глянь, якая прыгажуня. Вочы гараць. Ты ж сама такой была, пакуль за свайго гаспадара не выйшла. Забылася, як бегала за кветкамі. Ну, Ой, кабеткі, гляньце, які вечар. Сонца чы садзіцца, паветра мёдам пахне. Самае сапраўднае купалле пачынаецца. Пачынаецца ў яе. Ты лепш паглядзі, ці ўсе травы сабрала. Сабрала? На купалу трэба і зверабой, і рамонак, і палынь ад нячысцікаў. Гаспадарку ж трэба берагчы. Ой, Ганка, табе абы пра гэтых курэй, гусей ды агароды думаць. Ну паглядзі ты на этую Алеську. Ну паглядзі, у яе ж у галаве адно каханне ды вянкі. Ты ж сама такой была, забылася? Мо й забылася. А праўда, што сёння жывёлы размаўляюць і дрэвы з месца на месца ходзяць. Ну, канешне, гэта ж купалле, ноч, калі здзяйсняюцца ўсе мары. Купалле гэта свята сонца, вады і зямлі матухны. Закон прыроды і закон кахання, дзяўчаткі. А каб мары здзейсніліся, трэба да ўсходу сонца расой памыцца, а дрэвы няхай сабе ходзяць, абы мой плот не павалілі. Цётка Зося, ну скажыце ж ёй, сёння ж ноч чароўная. Дзяўчаткі глускія ўжо вянкі па рацэ пускаюць. Хлопцы вочы праглядзелі. Хлопцы пачакаюць. Спачатку трэба людзей прывітаць, як мае быць. Глядзіце, сколькі гасцей сабралася к нам на свята. Ой, і праўда. Ну дай Бог за здароўя ўсім, хто завітаў да нас на агеньчык. Вітаем вас, людзі добрыя, на нашым купаллі. Сёння Глуск не будзе спаць. Пора свята пачынаць! Ой, пора пачынаць. Пора, пора.